Добрый вечер, шановное спадарство. Гаворыць і паказвае свабода. З вами празкі акцэнт і я, Юрый Дракахруст. Таксама з нами на сувязі мой калега Сергей Навумчык. Сергей, прывітанне. Прывітанне. Тэма нашай сённяшняй гутаркі – гэта вынікі выбараў і другі дзень пратэстаў. Ужо другі дзень у Беларусі сілы правапарадку супраць маніфестантаў ужываюць ледзь не ўвесь спектр спецсродкаў. Гэта і светла-шумавыя гранаты, і гэта гумавыя кулі. І вот як бы тое, што мы вынеслі ў загаловак нашай гутаркі, это ці спыніць куля пратэст. Сергей, вы сачылі за тым, як развівалі сёння пратэсты, як яны развіваліся пасля таго, як былі абвешчаныя папярэднія, але афіцыйныя вынікі па ўсёй краіне выбараў, а менавіта, калі коротка казаць, што Александр Лукашенко крышачку больш за 80%, і Святлана Ціхановская крышачку больш за 10%. Амаль 11. І вот на гэтым фоне уже другі дзень, нягледзячы на вельмі жорсткія рэпрэсіі, на 3000 чалавек арыштаваных па ўсёй краіне, в 33 гарадах. І вот сённяшні дзень, што ён прынёс, ну вот на той момант, калі мы з вами, Сергей, размаўляем? На момент, калі мы, Юра, размаўляем, зараз застаецца па мінскім часе паўгадзіны да палуначы, это 23:30. З той інфармацыі, якую мы атрымліваем, я нагадаю, што інтэрнэт у Беларусі, калі не заблакаваны, дык вельмі павольная хуткасць у яго па ўсёй Беларусі. Мы бачым, што гэтыя пратэсты не змяняюцца, што пратэсты, прычым калі гаварыць пра Менск, яны вось гэтыя ачагі супраціву, яны ўзнікаюць то в адным, то ў другім, то в іншым месцы. Мы бачым, што міліцыя, ну я пад міліцыяй разумею і ОМОН, і спецвойскі, і спецназ, дзейнічае надзвычай жорстка, прычым вельмі часта, і што асабліва вось абурае людзей, гэта нематываваныя напады на людзей, якія проста, ну, нават не выказваюць пратэст. Негдзе хтосьці там шоў, налетае, значит, 5-6 чалавек, збіваюць. Абсалютна страшнае відэа зараз я пабачыў з Баранавічаў, калі трое ОМОНаўцаў цягнуць, бягом цягнуць хлопцы, двое яго трымаюць вот так вот пад рукі, ззадзі бяжыць з дубінкай, яны падбегаюць да аўтазака, і гэтыя двое, якія валакуць яго, проста з разбега галавой аб вось гэты аўтазак. Ну і уяўляю, так сказать, што это было, это просто можна, ну, чалавека забіць. Это абсолютно немотиваваны быў такі удар. Это вот просто зверыны, нават не хочу опускаться до, так сказать, опускать этих людей до звяроў. Это, ну, просто сапраўды, это пишуць у соцсетках про фашизм, ну, пэўна, так, это вот одна з таких якасцей, якую, так сказать, якой фашизм валодаў. Але, Юрий, я хотел бы адзначыць яшчэ некалькі таких асаблівасцей. Ты вось сказаў про 3000 затрыманых по Беларусі. Гэта дадзеныя Міністэрства ўнутраных спраў. Вот, напэўна, упершыню Міністэрства ўнутраных спраў афіцыйна паведамляе такія дадзеныя, бо звычайна яны заніжаюць лічбу. І нават некаторыя выказваюць сумневы, ці гэта сапраўды столькі было затрыманых, можа быць, просто улады хочуць запалохаць людзей. Другая асаблівасць, это вот, што было датычна ўлады, такі, так сказать, ну, нешта новае. Другая асаблівасць новая, што вось гэтыя пратэсты абсалютна не координуются. Ну, у меня вот такое уражение узнікае во всякім разе, абсолютно не координуются штабом, ну, штабом фаворита, так сказать, оппозиционных настроев. Я маю на увазі Святланы Ціхановскай. Святлана Ціхановская сама заявила, что она не пойдзе, каб не распаливать конфронтацию. И она не закликала людей, штаб не закликал людей выйти на улицах, а люди выходят сами. И другая асаблівасць датычна людзей, а трэцяя вот датычна гэтага другога дня, гэта, ну, нейкая такая, я б так сфармуляваў, як адчайная смеласць людзей. Людзі, ну, некія аўтаматары на машынах, на
прыватных машынах тараняць нейкія аўтазакі, блакуюць аўтобусы, блакуюць дарогі, каб не праехала гэтая спецназаўская тэхніка. Людзі кідаюцца адбіваць тых, хто затрыманы ОМОНам. Прычым абсалютна, я вот перакананы, што яны разумеюць, што гэта все фіксуецца на відэо, ну, запісаць нумар машыны і потым знайсці чалавека, ніякай жа праблемы няма. Тым не менш яны на гэта ідуць. Відаць, вот гэта сапраўды такая рэалізацыя ў дзеяннях аднаго з лозунгаў вось апошніх дзён ці апошніх тыдняў, які гучыць «Дастаў». Так, Сергей, але я хотел бы на контрорганизации сказать вот якую рэч, что с боку штабу, ну, принамсі, мы гэтага не ведаем, ці сыходзяць адтуль нейкія там парады ці указания, але ты маеш рацыю, что публічна, скажем, и Светлана Тихановская, и Мария Колесникова не закликают до нейкіх дзеянняў, не выступают ни з якімі планами, але гэтыя планы агучваюць тэлеграм-каналы. И в этом сэнсе ситуация у нечым вот мне нагадвае ситуацию 2011 года, так званых маўклівых пратэстаў ці пратэстаў воплескаў, якія каардынаваліся тады праз паблікі у сацыяльных сетках. Ну вот зараз з таго часу з'явіўся Телеграм, стал популярным, и ну, это тяжко назвать там загадами ці кіраваннем, тому что ну, гэтыя телеграм-каналы, они не маюць там своей партии, у іх есть кола подписчиков. И вот телеграм-каналы выступаюць з нейкай прапановай. Давайте мы вот зробім тое-тое. Мы закликаем вас зрабіць тое-тое-тое. Ну, и люди, в принципе, это робяць. Дарэчы, тое самае у мінулым годзе адбывалася, дарэчы, ў Казахстане, дзе вядомы апозіцыянер Аблязаў, які знаходзіцца ў Парыжы, вось, і ён таксама як бы фактычна планаваў дзейнасць вось гэтых пратэстаў пасля выбараў прэзідэнта Такаева, і вот таксама это такая модель кіравання. Зараз мы назіраем нешта падобнае. Хотя я не выключаю, что есть, магчыма, и некие іншыя сродки коммуникации, а магчыма и то, про что ты сказал, что ну вот люди сами выходят туды, куды вот яны хочуць. Потому что нема вот все-таки, ну вот у мяне, напрыклад, адчуванне, что гэта, ну як не ведаю, як вайсковая аперацыя, что кожны як бы ведае свой манёвр, кожная там рота ці взвод ідзе туды, куды там штаб загадаў. А у тебя вот якое ўражанне? Юра, магчыма, я з табой бы цалкам бы пагадзіўся пры адной умове. Калі б учора і сёння у Менску спраўна, як звычайна, працаваў інтэрнэт. Насамрэч, ну, больш як суткі інтэрнэт практычна быў адключаны. Я кажу адключаны, бо, ў прынцыпе, яго, як выглядае, не адключалі, там просто ледзь не да нуля знізілі якасць, дакладней, хуткасць сувязі. Ну, гэта такі тэхнічны нюанс, бо потым бы яго было вельмі цяжка уключыць, калі б яго цалкам, скажем так, вырубляць. Для фактычна інфармацыя была недаступна. Тое ж самае тычыцца і у нечым і тэлеграм-каналаў, хаця тэлеграм-каналы якраз такі яшчэ прабіваліся. Ну, там не шмат ён тэлеграм-канал бярэ вось гэтага аб'ёму, так сказать, трафіку. Так. Вось гэта адзінае, што дазволіла б мне цябе запярэчыць. Нават, можа быць, не адзінае, другое. Ну, вот, ну так, я разумею, што нейкі арганізатар, там, умоўна кажучы, в Серабранцы, ці ў Курасоўшчыны, ці ва ўруччы, так сказать, он глядзіць, але, ну, трэба ждаць сігнал іншым. А вот, допустим так, але вось тыя сотні ці тысячы аўтамабілістаў, якія блакуюць, вот зараз блакуюць праспект, ці той кіроўца аўтобуса, які, скажем, стаў і не даў праехаць гэтай вайсковай спецназаўскай тэхніцы, но ён же загад по тэлеграм-каналу ад кагосьці там не атрымаў, што вот кіроўца аўтобуса нумар 4927, вот там-то сталі. Не, конечно, это такі пазыў, покліч, які вот ішоў от, ну, я уже могу это слово от души, может быть, от сердца. То есть это вот такая самоорганизация, причем не самоорганизация, коли
Ну, мы памятаем, вот ты привел приклад 2011 года, сапраўды была самаорганізацыя людзей, якія там, может быть, 2 десяткі волонтеров, але яны собрали просто з тысяч людей дапамогу тым, хто быў арыштаваны, фінансавую дапамогу, заносили там воду, некие перадачи на Акрэсціна, и не только на Акрэсціна. Там была самоорганизация, але все-таки она рабілася праз пэўных адказных лиц, про волонтеров. Тут, ну, я сумняюся, что были некие, так сказать, волонтеры. Я не сцвярджаю, что их не было зусім, але я сумняюся. И вот каждый просто, ну, неяк займаў вот свою такую нишу. Это, ну, зноў же я такое приведу параўнанне, это вот як муравейник, так, где, ну, муравей такі, это же не человек, он, так сказать, не может анализовать, и муравейник карыстаецца телеграм-каналом. Але вот, калі яны ствараюць муравейник, то як бы кожны муравей ведае свое место. Параўнанне, конечно, хромае, як кожнае параўнанне, тому что тут, безумоўна, что зусім іншая, так сказать, ситуация, и далеко не все там ведают свое место. Тут значно больше стихийно, у муравьев это инстинкт, а тут значно больше стихийно. Але это показывает все-таки и іншую якость, что вот, ну, тое, что вот отбывалось вчора, вот гэтые шумовые гранаты, гэтая стрелянина, яно вот людей не напужало. Бо звычайно, вот, ну, гэта мела свой психалагічны эффект у мінулыя гады. Вось тое, што адбылося учора, людзей сёння не напужала. Людзі выходзяць. На той момант, пакуль мы рыхтаваліся да эфіра, я, наколькі я мог сачыць за інфармацыяй, людзей болела і болела ў Менску, і што асабліва, просто унікальна для вось гэтай сітуацыі, я маю на ўвазе гэтых дзён, у адрозненне ад вогуле папярэдніх гадоў. Я толькі мог бы привесці прыклад 91-го года красавіцкі страйк, калі не толькі он быў у Менску, але он быў у Оршы, у Салігорску і ў іншых некаторых гарадах. Ці, скажем, жнівень 91-го, калі супраць путча выходзілі не толькі Менску, але ў Новаполацку, Магілёве, Гомлі, у Брэсце было там недзе каля 10 000 чалавек. Вось, але потым 30 гадоў правінцыя, як бы, рэгіёны маўчалі. А вот зараз у некоторых райцентрах, я подкреслю, не областных, не только областных центрах, райцентрах там до 400 людей выходит. Вот Ружанах, просто... Барановичах. Так, вот это уникальная ситуация. Ну так, и в этом смысле вот это адрознение, оно уже адрознение от 2010 года. Бо тады, як бы, пратэст быў вельмі лакалізаваны. Ён быў лакалізаваны ў сталіцы, а ў сталіцы быў лакалізаваны фактычна на адной плошчы. Зараз плошчаў шмат. Зараз нейкай мэты вот такой, што вот давайте мы вот это зробім, яе нема. Дарэчы, цікава, сёння Лукашенко, вот БТ показалі, ну, як кажуць, все генералы рыхтуюцца да мінулай вайны. И вот ён кажа, что вот у этих манифестантов была идея, мэта взять штурмом Палац Незалежности. Кому Палац Незалежности трэба, тым больш, што он пустой, там нікога нема. Ну вот, тым не менш, он сказаў, и вот, что, маўляў, АМАП их оборонил, потому что, коли бы они прорвались, там служба бяспеки их бы в угле покосила, положила, так сказать. А так, мовляв, дякую, еще скажите, что вас вот там побили, потому что вас сама побил, а не служба бяспеки. Але ён же, до речи, сам казал, але вот там кто-то пошел там, нібито брать штурмом там управу милиции Менской области, там еще куда-то. То есть в этом сенсе мэтаў было шмат, ці нічога не было мэтай. И в этом сенсе все-таки, скажем, те силы правопорядку, они были до певной ступени разгублены. Як бы, бо в 2010 году они ведали, что прадухілять. И там, конечно, был тады у Доме ўраду сформованы магутны кулак, и этот кулак, ну, як ён тады с гонором казал, за 7 з паловых хвілін все. А тут уже другие сутки, и как бы... Вот как бы такой фінальнай кропкі, якая ему тады вельмі падабалася, ее нема. Юра, ну я хочу яшчэ зазначыць одну асаблівасць. Не было не толькі мэты топанімічнай, я маю на увазе, вось, скажем, там, як ты назваў, адміністрацыя прэзідэнта, ці як у 10-м годзе людзі збіраліся там ля Дома ўрада, там вот, нібыта была ідэя весці перамовы з кімсьці з урада, ці нават проста заявіць пра чыюсьці перамогу.
Ну, сапраўды, ці скажем, я памятаю 96-й год, калі пачыналася Менская вясна, 24 сакавіка, вось тады гэта ідэя, правда, стыхійна ўзнікла, але людзі пайшлі да тэлецэнтру на камуністычнае патрабаваць эфіра для лідараў апазіцыі. Зараз не было не толькі гэтай вось ідэі, а вот заўваж, што цікава, што ўжо скончваюцца другія суткі пасля выбараў, ад прадстаўнікоў аб'яднаных штабоў няма нават ідэі палітычнай. Ну вот я б, скажем, дапускаў бы, што вот яны з'яўляюць, мы бачым, што Ціхановская, напрыклад, абраная прэзідэнтам, і мы лічым, што вот трэба тое, там, скажем, кіраўнікі войска павінны прысягнуць, так сказаць, гэта павінен сысці в адстаўку, ці вот даць нейкую, ці нейкая іншая там ідэя, даць, ці, скажем, вось мы лічым, што павінны быць праведзеныя пералікі бюлетэняў, значыць, людзі павінны прыйсці да ЦВК, і там патрабаваць гэтага. Вось нічога гэтага абсалютна проста блізка няма. Нават не проста, каб людзі кудысьці прыйшлі, а проста вот, я ў якім разе не пачуў, можа, штосьці прапусціў, але я не пачуў некай вот такой вот, яснай палітычнай ідэі, кажуць, стэп-бай-стэп. Вот што зараз трэба, так сказаць, рабіць. Гэтага няма. І пры гэтым вот такая самаарганізацыя людзей. Ну так, ты маеш рацыю, вот можна правесці аналогію, калі Бабарыка не быў зарэгістраваны, то ідэя яго штабу была, давайте мы будзем пісаць скаргі ў Цэнтральную выбарчую камісію. Ну, то есть вот это некое супольное дзеянне. И наколькі оно было эффективным, мы памятаем, не надо, але вот як бы гэта людзей мобілізоўвала на нешта. Зараз штаб сапраўды не выступае нават з ідэямі такого кшталту. Пішыце в Цэнтральную выбарчую камісію ці штосьці іншае. Так што, сапраўды, вот сітуацыя менавіта такая. І вот на твой погляд, тое, што вот такой як бы канцэнтраванай, фіксаванай волі няма, это в плюс ці в мінус? Бо, напрыклад, некаторыя, Мікалай Халезін, вядомы рэжысэр, выказаўся у нас в перадаче, што, маўляў, это вот такой крэатыўны хаос, калі няма лідара, такі некага как бы ухапіць, вырубіць, выключыць з гэтага. Калі все лідары, то як бы і каго хапаць? Всіх не пахапаеш. Ці ўсё ж таки вот некае, як бы адзінства волі, яно як бы без яго, магчыма, як іншы як бы каментатор Артём Шрайбман сказаў учора вот мне в інтэрв'ю, што як бы мовіць, калі няма лідара, калі няма арганізацыі, то пратэст рэшце-рэшт можа проста расцярушыцца, вытхнуцца як бы. Як ты вот мяркуеш, Сергей? Сергей? Юра, я, на жаль, не чую, тут некая технічная проблема. Ты меня чуешь? Да, я тебя чую. Чуешь? Да. Я не чую твоего пытання, але некая технічная проблема. Я просто на завершэнні, відаць, з тэхнічнай праблемы трэба будзе завершыць гутарку. Я просто у завершэнне скажу яшчэ адзін тэзіс, што вот зараз абсалютна такая непрадказальная сапраўды сітуацыя, якая залежыць не ад лідараў, яна залежыць не ад уладаў, не ад лідараў улады, хто ва ўладзе, яна не залежыць абсалютна ад лідараў, відаць, я ўжыву гэта слова апазіцыі, ці, скажем, там было ці кандыдаткі ў прэзідэнты, а яна залежыць ад людзей. І вось сапраўды такое адчуванне у мяне, напрыклад, упершыню за 10годдзі, што вот на нашых вачах зараз робіцца гісторыя. Мы не ведаем, які бок пойдзе гэтая гісторыя, але тое, што яна робіцца, у мяне сумнення ніякага няма. Добра, дзякуй, Сергей. З вами были я, Юрий Дракохруст и Сергей Наумчик. А за дальнейшим развитием подеев сочите на нашем сайте, коли сможете его прочитать, коли будет интернет, сочите на нашем сайте svoboda.org. До побачення.